Кожны з іх уносіць свой уклад у падмурак агульнай будучыні. На сцэну каля гарадской дошкі гонару падымаліся кіраўнікі самых прагрэсіўных прадпрыемстваў і арганізацый абласнога цэнтра. Усяго па выніках сацыяльна-эканамічнага развіцця за мінулы год адзначаны 22 лепшыя калектывы Гомеля. Асаблівай урачыстай атмасферай напярэдадні Дня незалежнасці і 82-й гадавіны вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў напоўнілася і алея герояў. Тут адбыліся урачысты мітынг і цырымонія ўскладання вянкоў кветак. Сотні гамяльчан прыйшлі аддаць даніну павагі героям, якія абаранілі свабоду радзімы. Словы падзякі пакаленню пераможцаў, а таксама напамін аб важнасці захавання гістарычнай памяці гучалі і на урачыстым сходзе ў грамадска-культурным цэнтры. Мерапрыемства з нагоды Дня незалежнасці аб'яднала прадстаўнікоў улады, сенатараў, грамадскія аб'яднанні, працоўныя калектывы і моладзь. Урачыстасці 3 ліпеня пачнуцца са святочнага шэсця па вуліцы Савецкай, пачатак о 10 гадзіне. Праз 15 хвілін ушанаваць памяць герояў і ўскласці кветкі гамяльчане збяруцца ля вечнага агню. На плошчы Леніна ў 10:40 пачнецца цырымонія ўшаноўвання ўладальнікаў ганаровага звання «Чалавек года». А о 12 гадзіне на плошчы Леніна распачнецца святочны канцэрт. Увечары на сцэну выйдзе гурт «Дразды». Кульмінацыя свята феерверку 23 гадзіны, а за 5 хвілін да яго традыцыйная акцыя «Праспяваем гімн разам».